Нядзеля 4 чэрвеня у эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Тыдзень не скончаны, пакуль не падведзены яго вынікі, гэтым і зоймемся ў бліжэйшую гадзіну. У студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Праз 3 гады колькасць зваротаў грамадзян на прамай лініі прадстаўнікоў улады павінна значна знізіцца. Такую думку выказаў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, прааналізаваўшы статыстыку. У мінулую суботу губернатар правёў тэлефонную лінію з жыхарамі вобласці, выслухаў некалькі дзесяткаў званкоў, разбіраўся ў праблемах, даваў даручэнні. Наша здымачная група прысутнічала пры гэтым. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Вынікам папярэдняй прамой лініі старшыні аблвыканкама сталі 18 даручэнняў, з якіх на сённяшні дзень на кантролі застаюцца толькі 2. У цэлым колькасць зваротаў да прадстаўнікоў абласной улады апошнім часам знізілася на трэць. Ва ўсіх нават самых праблемных сферах – жыллёва-камунальнай гаспадарцы, занятасці, будаўніцтве. На гэты раз першай да губернатара звярнулася 93-гадовая жыхарка Віцебска Вольга Паўловна Адзінцова. Душа пенсіянеркі баліць за ўнутраны двор дома на вуліцы Гагарына. Кветнікі, маладыя дрэўцы і нават лаўкі не вытрымліваюць актыўнасці кампаній мясцовых падлеткаў. А людзям сталага ўзросту няма спакою. Жанчына просіць арганізаваць у суседніх дварах спартыўную пляцоўку. Рядом 4 пустых двора. Организуйте для подростков какую-то игровую площадку из 4 дворов, чтобы дали пенсионерам отдохнуть. Губернатар успамінае пра варкаут, спартыўны рух, які апошнім часам збірае ўсё больш прыхільнікаў. Трэнажоры зараз устанаўліваюць па ўсім Віцебску. Дворык на Гагарына можа трапіць у гэты спіс. Давайте соберемся, рабочее совещание проведем, определить предприятия, которые будут заниматься, выбрать ассортимент оборудования, определить площадки. Чарговы званок і дарожная тэма. 3-кіламетровы участак дарогі Орша-на-Рэйкава не першы год патрабуе рамонту. Спецыялісты ківаюць на недахоп сродкаў, а мясцовыя жыхары з жахам чакаюць, калі па іх ямах і калдобінах перастане хадзіць аўтобус. Мікалай Шарснёў у цэлым незадаволены станам дарог і работай дарожнай гаспадаркі, асабліва калі гаворка ідзе пра Аршанскі раён, які зараз у цэнтры ўвагі. Это не только касается деревни Нарейкова. Наверное, эта тема будет решаться в целом, исходя из поручения главы страны по развитию Аршанского района. В том числе, я думаю, мы попытаемся решить проблему дорог. Потому что выстраивать экономику при бездорожье, наверное, это будет неправильно. Чарговая прамая лінія губернатара не абышлася без топавай тэмы жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Жыхары гэтай 5-павярхоўкі на Маскоўскім праспекце ў Віцебску не першы год чакаюць капітальнага рамонту. Дому 51 год. Зразумела, што за гэты час ён значна знасіўся. І вокны, і дах, і фасад просяць обновлення. Объем работ нам бы выборочно ставили. Это не то, что капремонт, замена коммуникаций, труб и всего прочего. Окон, это уже про это молчим. Единственное, что было, утепление фасадов полностью дома. И это, как говорили, предыдущий дом за нами, лестничные пролеты окон не входили, а нам его включили. Вот единственное, что включили проект. О трубах, коммуникациях это речи не идет. Вось толькі рамантаваць пачалі адны кантавыя сцены. Большага не дазваляе новая пастанова Савета міністраў. Цеплавая мадэрнізацыя фасадаў цяпер і ўвогуле не ўваходзіць у пералік работ капітальнага рамонту. Получили массу жалоб. У нас сегодня десятки домов были запланированы даже на 16-й год. И нам казначейство не стало пропускать деньги. Не стали просто вот постановление и ничего не можем пробить. Губернатар адзначае абсурднасць сітуацыі і прапануе выйсці з ініцыятывай на прэм'ер-міністра Беларусі, каб вярнуцца да поўнай тэрмарэновацыі фасадаў старых дамоў. Хутка пытанне не вырашыцца, аднак цяпер у жыхароў дома на Маскоўскім праспекце ёсць надзея. Усяго на прамую тэлефонную лінію да старшыні аблвыканкама паступіла 19 званкоў з Віцебска, Віцебскага раёна, Оршы, Полацка, Дубровінскага раёна. У кожную сітуацыю Мікалай Шарснёў унікаў дэталёва, падключаў да размовы кіраўнікоў на месцах. Пытанні ўзятыя на кантроль. Ольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск.
Аршанскі раён павінен стаць лакаматывам развіцця ўсёй Віцебскай вобласці. Пра гэта заявіў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас правядзення прамой тэлефоннай лініі з насельніцтвам рэгіёну. Адна з важнейшых задач – стварэнне новых працоўных месцаў і забеспячэнне занятасці насельніцтва. Для жыхароў раёна гэта магчымасць працаваць і атрымліваць дастойную заработную плату, а для эканомікі ў цэлым максімальна эфектыўнае выкарыстанне патэнцыялу. Поручение президента Республики Беларусь по развитию Аршанского района для региона, оно безусловно судьбоносно. Вот это, наверное, ключевой момент. Почему? Все-таки в регионе проживает более 157 тысяч человек. Это огромнейший людской потенциал, который в основе, можно сказать, не задействован полностью в экономике. Аршанский район занимает в объемах производства, соответственно, и выручки примерно 6%, а это, по большому счету, как десяток херсонских, ушатских районов. Следовательно, куда нужно вкладывать ресурсы в развитие? Конечно, такого региона. Губернатар адзначыў, што даручэнні кіраўніка краіны па развіцці прадпрыемстваў раёна і рэалізацыі інвестыцыйных праектаў станоўча ўспрымаюцца ў першую чаргу самімі аршанцамі. Яны ўдзячныя, што раёну апошнім часам удзяляюць столькі ўвагі, прычым не толькі мясцовыя ўлады, а і ўрад Беларусі. Любая дзелавая ініцыятыва атрымае поўную падтрымку з боку органаў улады, і ў гэтым вялікая роля належыць мясцовым дэпутатам і сельскім саветам. Пытанне стымулявання прадпрымальніцкай дзейнасці на тэрыторыі малых гарадоў і сельскай мясцовасці абмяркоўваліся на выязным прэзідыуме абласнога савета дэпутатаў у Талачынскім раёне. Усе ідэі і прапановы па актывізацыі малога і сярэдняга бізнесу выслухала Інна Кірыенкава. Там, дзе ўлады актыўна падтрымліваюць прадпрымальніцкую ініцыятыву, аказваюць дапамогу ў яе рэалізацыі, бізнес развіваецца. І Талачынскі раён у гэтым плане не выключэнне. Дэпутаты на свае вочы маглі ў гэтым упэўніцца, калі наведалі шэраг прадпрыемстваў раёна. Сярод іх Коханаўскі трубны завод «Белтрубпласт», якой з'яўляецца па сутнасці манапалістам у вытворчасці поліпрапіленавых труб на працягу не аднаго дзесятка год. Гордасцю талачынцаў з'яўляецца прыватнае прадпрыемства «Святавід», якое спецыялізуецца на выпуску спецтэхнікі для нафтавай прамысловасці. Большая частка прадукцыі ідзе на экспорт. Яго аб'ёмы ў апошні час узраслі ў 4 разы. Увесь секрет у тым, што навучыліся прадаваць. У нас есть взаимопонимание, то есть ответы, которые один раз в квартал у нас менеджеры обзванивают наших потребителей. Хорошие они, плохие, роли не играет. Машина после гарантии, до гарантии или там уже 10 лет. У них задание обзвонить всех, собрать данные, что плохо, и передать в конструкторский отдел. Прадэманстравалі дэпутатам і адносна новы праект стварэння цэха па вытворчасці грыбоў. Яго першапачатковы кошт каля 3 мільёнаў рублёў. Большасць інвестыцый расійскія. Пад будаўніцтва вытворчасці мясцовыя ўлады выдзелілі памяшканні цэха дрэваапрацоўкі, якія не выкарыстоўваліся больш за 15 гадоў. На першым этапе тут плануецца працаўладкаваць каля 50 человек. Важную роль сыграла в общем отношение между местных властей. Потому что когда нас в первый приезд буквально взяли за руку, провезли, показали, рассказали и осветили, причем все плюсы и минусы, это как бы импонирует на самом деле, то есть это привлекает себе внимание. Усяго ж па вобласці сёлета неабходна стварыць не менш за 6 тысяч новых працоўных месцаў, адкрыць каля 340 арганізацый малога і сярэдняга бізнесу. Пакуль жа гэты працэс ідзе марудна. Толькі 36 новых прыватных структур пачалі сваю дзейнасць сёлета. І ў гэтым вялікая недапрацоўка мясцовых уладаў. Население не знает сегодня о нормах реализации декрета. Об этом надо сегодня говорить, надо показывать сегодня о тех льготах, которые идут по налогообложению, о тех возможностях, которые сегодня можно получить, какие-то кредиты через банковскую систему. Об этом мы говорим, к сожалению, мало. Поэтому первая задача, которая была поставлена, это провести широкую разъяснительную работу среди населения. Ну и, конечно, опять же, второе, говорим, это оказывать содействие. Для открытия бизнесу потребны финансовые сродки, першапачатковый капитал. И тут возникает немало пытаний, якія необходимо вырашать на уровне улады. И банки сегодня не готовы оказывать финансовую поддержку
данным субъектам, потому что нет гарантии возврата денежных средств. Сегодня государству в первую очередь нужно проработать, наверное, эти моменты, чтобы дать сегодня какую-то гарантию, либо это на уровне местных исполнительных властей, либо это создать какой-то фонд гарантийный или фонд попечительства, либо какую-то страховую компанию, это тоже сегодня немаловажно. Патрабуюць вырашэння пытання маёмаснага характару. Сама працэдура перадачы будынка, які не выкарыстоўваецца, зацягваецца на паўгода і больш. За гэты час інвестар губляе інтарэс. Дэпутаты намерены выйсці з прапановамі на ўзровень вышэйшага заканадаўчага органа краіны па спрашчэнні нарматыўных актаў. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, навіны, Талачынскі раён. Стратэгію эканамічнага развіцця рэгіёну абмеркавалі ў Віцебску. Падчас канферэнцыі прадстаўнікі навукова-даследчага інстытута Міністэрства эканомікі Беларусі азнаёмілі ўдзельнікаў з апошнімі тэндэнцыямі ў эканоміцы, засяродзілі ўвагу на перспектыўных накірунках развіцця. Для выпрацоўкі асноўных палажэнняў эканамічнай палітыкі на бліжэйшыя гады будзе ўлічвацца спецыфіка і патэнцыял кожнага рэгіёну з тым, каб можна было яго эфектыўна выкарыстаць. У прыватнасці на Віцебшчыне асаблівая ўвага будзе надавацца развіццю нафтаперапрацоўчага комплексу, абутковай і фармацэўтычнай прамысловасці, энергетыкі і дрэваапрацоўкі, а таксама турыстычнай галіне. Акрамя названых раней прыярытэтных накірункаў атрымаюць развіццё і новыя. Большие надежды возлагаются на информационно-коммуникационный сектор, да, на именно программирование, причем программирование, ориентированное на промышленные производства, на серийные производства. То есть это программирование низших уровней, да, то есть сложное такое именно техническое направление. И здесь наши программисты видят большой потенциал и возможности для специализации региона. В сфере услуг обязательно еще и логистический наш потенциал. Обязательно переработка, да, сельскохозяйственной продукции, то, что составляет потенциал районов нашей области. Идея такая, чтобы на этой конференции, на этих консультациях представить в том числе стратегию регионального развития и получить обратную связь, то есть понять, что местный бизнес, местные организации гражданского общества, местные власти думают по поводу идей, которые сейчас рассматривает Министерство экономики и которые лягут в основу государственной политики по отношению к регионам на ближайшие 5-6 лет. Галоўнае забяспечыць паспяховае развіццё перспектыўных накірункаў у рэгіёне. І ў гэтым вялікая роля адводзіцца мясцовым ініцыятывам, якія атрымаюць падтрымку з боку Міністэрства эканомікі і ўрада. Выпрацаваныя прапановы і ідэі знойдуць адлюстраванне ў дакуменце, які ляжа ў аснову стратэгіі развіцця Віцебшчыны на бліжэйшыя гады. Начало лета в Беларуси ознаменовалось первыми шагами валютной либерализации. Теперь граждане могут купить валюту без предъявления паспорта. Однако это не единственная финансовая новость уходящей недели. О других не менее важных событиях готова рассказать ведущий экономист дирекции Белинвестбанка по Витебской области Наталья Иванова. Здравствуйте, Наталья. Здравствуйте, Ольга. О свободной покупке валюты я расскажу немного позже. А пока новость, которая касается всей финансовой сферы страны. Национальный банк Беларуси с 14 июня вновь снижает ставку рефинансирования с 14 до 13% годовых. В нынешнем году это 5-е уменьшение показателя. Такое решение обусловлено стабильностью денежно-кредитной сферы и значительным замедлением темпов инфляции. О стабильности финансовой сферы свидетельствует и ситуация на валютном рынке. С 1 июня упрощен порядок проведения валютно-обменных операций. Согласно указу главы государства, белорусы могут покупать иностранную валюту без представления паспорта. Предъявить документ потребуется лишь при приобретении иностранной валюты на сумму свыше 1000 базовых величин. А теперь о курсах валют. Текущая неделя принесла белорусскому рублю незначительное снижение ко всем основным валютам. В среднем стоимость всех иностранных валют выросла на 0,3%, и по итогам пятничных торгов курс доллара США составил 1 рубль 87 копеек, евро достиг максимального значения за последние полгода в 2 рубля 9 копеек, курс российской валюты составил 3 рубля 29 копеек за 100 российских рублей. На этом у меня все. Хороших вам новостей. Спасибо, Наталья. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем.
Апошні званок прагучаў на гэтым тыдні больш, чым для 16,5 тысяч выпускнікоў школ Віцебскай вобласці, вучняў 9 і 11 класаў. У Віцебску для старшакласнікаў падрыхтавалі спецыяльную святочную праграму ў летнім амфітэатры. У канцэрце, які так і называецца «Апошні званок», прынялі ўдзел вядомыя вакальныя і танцавальныя калектывы горада. Это очень хорошая традиция, потому что детки встречают друг друга, знакомых, обнимаются, радуются, и этот праздник становится общегородским. Это очень замечательно. Школа для нас – это очень важный момент. И последний звонок, с одной стороны, это, конечно же, прощание со школы, это грустно. Но, с другой стороны, для нас открываются двери в новую жизнь. Для выпускнікоў базавай і сярэдняй школы зараз пачалася экзаменацыйная пара. Выпускныя вечары з уручэннем атэстатаў пройдуць 9 і 10 чэрвеня. Цэнтр культуры Віцебск з нагоды завяршэння навучальнага года падрыхтаваў святочную праграму для школьнікаў розных узростаў. Вучні малодшых класаў пабывалі на канцэрце «Класная гадзіна. Самае класнае лета». Наталья Вайнаровіч раздзяліла святочны настрой са школьнікамі. Беласнежные убранні, гучныя дзіцячыя галасы, пазітыўны летні настрой. Кожны год з пахам вясенних кветак у амфітэатр збіраюцца хлопчыкі і дзяўчынкі з усіх школ і гімназій горада. Асаблівым і найбольш адказным адыходзячы навучальны год быў для выпускнікоў, якіх ужо на гэтым тыдні чакаюць школьныя экзамены. Будзе што ўспомніць і тым, хто развітваецца з навучальнай установай толькі на лето. У кого какие оценки были, все по-разному. Летом планируем с подругами в лагерь ехать. В общем, большие планы. Оценки хорошие, поеду в санаторий. Я думаю, лето очень будет хорошее. Я, конечно же, хочу отдохнуть от учебы, набраться новых сил на новый учебный год. Но в то же время не хочу и забывать особо про учебу, потому что хочу этим летом у меня в планах прочитать список литературы, чтобы знать, что меня ждет в следующем учебном году, чтобы не подвести ни себя, ни учителей, ни родителей. Гэтае лето хацелася б, каб аставіла самае найлепшае ўражанне ў іх. Адпачынку, добрага настрою, пазітыву, сесці за парты 1 верасня з добрым настроем, поспехаў і ўсяго самага найлепшага. Сабрацца разам на апошнюю класную гадзіну запрасілі арганізатары канцэрта. Праграма, якую прапанавалі віцебскія творчыя калектывы ў амфітэатры, была цікавая, разнастайная і крыху шчымлівая. Выступілі танцавальныя ансамблі «Егаза», «Мазаіка», «Зорка», «Лявоніха». Тэматычныя песні спявалі ўдзельнікі эстраднай студыі «Форум». Атмосфера у амфітэатры неверагодная. Глядзельная зала падпявае, падтанцоўвае рытмам са сцэны. На тварах усмешкі. Завяршыўся навучальны год. Наперадзе ў школьнікаў самае класнае лета. Наталья Вайнаровіч, Кірыл Казберг. Навіны Віцебск. Піце, дзеці, малако, будзеце здаровы. У першы дзень лета, калі ва ўсім свеце адзначаюць адразу два святы – Дзень абароны дзяцей і Дзень малака, тэлерадыёкампанія «Віцебск» сумесна з адкрытым акцыянерным таварыствам «Малако» арганізавалі яскравае дзіцячае свята. Дэгустацыі, конкурсы, майстар-класы, віктарыны і розыгрышы прызоў успомніла дзяцінства і наш корэспандэнт Ганна Рустикова. Люблю мороженое. Вкусное? Галоўны колер гэтага лета малочна-белы. Абвясцілі гандлёвая марка «Віцебскае малако» і тэлерадыёкампанія «Віцебск». І сумесна для ўсіх прыхільнікаў гэтага карыснага прадукту арганізавалі незабыўнае дзіцячае свята. Молоко пьем, телеканал «Витебск» смотрим. И очень рада, что организовали такой замечательный праздник сегодня. Мы активно принимали участие. Настроение отличное. Погода даже совершенно не огорчает, потому что смотри, сколько детишек, сколько взрослых, столько сюрпризов. Огромное спасибо организаторам. Я думаю, все очень довольны. Смотрите, счастливые лица детей и взрослых. Для ўсіх, хто зазірнуў на свята, арганізатары падрыхтавалі захапляльную праграму. Дэгустацыі, майстар-класы, конкурсы і віктарыны. А яшчэ шмат малявалі на паперы, асфальце і нават на целе. Телерадиокомпания «Витебск» в очередной раз доказывает жителям Витебской и Витебской области то, что чудеса случаются. Мы надеемся, что праздник «Пейте, дети, молоко» подарит чуточку счастья, радости нашим детям. Усіх гасцей свята чакала безліч станоўчых эмоцый ад тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Смачная і карысная прадукцыя ад віцебскага малака, а тых, хто апрануўся ў белае, яшчэ магчымасць паўдзельнічаць у латарэі і выйграць галоўны прыз – веласіпед. Паспыталі шчасця каля 5000 чалавек, але паехаў дадому на двухколым самы удачлівы. Завидуйте всем Владе, она получает велосипед, удовольствие и все будут успехи этого зала.
Аднак і астатнія госці не засталіся без падарункаў. Самакат, басейн і яшчэ шмат цудоўных прызоў для удзельнікаў конкурсу. Гурбы мороженага и рэкі молока для ўсіх, хто прыйшоў на свята. На празднике не только молоко, а и йогурты, коктейли, самые полезные глазированные сырки и мороженое. Эти продукты полезны не только взрослым, но и детям. Надеемся, что праздник «Пейте, дети, молоко» станет традицией нашего города, нашего предприятия и будет радовать детей и взрослых каждый год. Дзень абароны дзяцей і свята малака Віцебск азначыў гучна, смачна і весела. Такі яскравы пачатак лета абавязкова запомніцца і дзецям, і дарослым, і арганізатарам свята. Ганна Рустикова, Сергей Котаў, навіны Віцебск. У Віцебскай абласной філармоніі да Міжнароднага дня абароны дзяцей прайшоў адборачны конкурс удзельнікаў гала-канцэрта фестывалю творчасці дзяцей-інвалідаў «Мары здзяйсняюцца». Гэты форум – штогадовае свята для дзяцей і маладых людзей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. З 10 дамоў інтэрнатаў Беларусі. У Віцебск прыехалі каля 90 хлопчыкаў і дзяўчынак. Усе яны амаль год працавалі над падрыхтоўкай творчых нумароў і мараць паказаць сябе на вялікай сцэне летняга амфітэатра. Калектывы прадставяць свае выступы ў розных жанрах – песні, танцы і тэатральныя мініяцюры. Сегодня здесь нам хотелось показать танец, к которому мы готовились уже месяца 3. Чтобы всем понравилось выступить на большой сцене. Для людей с инвалидностью это отличная возможность показать свой творческий потенциал, раскрыть, показать, на что они способны, ну и показать это широкой общественности, скажем так, то есть людям, приходящим на концерты, чтобы они увидели возможности и потенциал наших ребят. Каждый год мы заявляем определенную тематику. В этом году у нас тема «Мечты сбываются 3017». То есть мы с участниками попробуем заглянуть в будущее и посмотреть, что там творится. Фестываль творчасці дзяцей-інвалідаў «Мары здзяйсняюцца» у Віцебску прайшоў упершыню. Фіналісты творчага конкурсу разам з вядомымі выканаўцамі беларускай эстрады 2 чэрвеня выступілі на сцэне летняга амфітэатра. Галоўным прызам для пераможцаў конкурсу стане паездка ў Швецыю на форум творчасці дзяцей-інвалідаў. Абараніць самых неабароненых. Дзецям з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця заўсёды патрэбная ўсеагульная падтрымка і разуменне. З якімі цяжкасцямі даводзіцца сутыкацца педагогам і іх бацькам у выхаванні такіх дзяцей, даведалася наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Для выхаванцаў Віцебскага гарадскога цэнтра карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі любы самастойны крок ужо перамога. На уроках яны вучацца элементарным навыкам трымаць у руках рэчы, падымаць іх і класці на месца. І ўсё гэта даецца ім вельмі няпроста. Любоў і цярпенне дапамагаюць педагогам цэнтра дабівацца пэўных вынікаў. Дзякуючы супрацоўніцтву з Зелянгасам, яны рэалізоўваюць сумесны праект па экалагічным выхаванні. Работнікі прадпрыемства разам з выхаванцамі пасадзілі на тэрыторыі цэнтра кусты і кветкі. Зараз дзеці за імі даглядаюць. І няхай сабе не кожны з іх самастойна можа ўзяць у рукі лейку. Галоўнае, ён добра ўсведамляе, што робіць адну добрую справу. Такім чынам выхаванцаў цэнтра вучаць быць самастойнымі, а яшчэ іх вучаць быць сапраўднымі людзьмі, а дапамагае ў гэтым беларускі тэатр «Лялька», з якімі цесна супрацоўнічаюць больш за 10 год. Яго выхаванцы цэнтра наведваюць з асаблівым жаданнем і радасцю. Когда мы приходим сюда, мы чувствуем себя полноценными людьми. Мы получаем то море позитива, кучу эмоций, и не только дети, но и родители. Мы так благодарны, нас всегда приглашают на Новый год. Это для нас на самом деле просто праздники. Акцёры тэатра заўсёды рады выхаванцам цэнтра. Называюць іх удзячнымі гледачамі зусім не выпадкова. Когда у нас появляются в зале особенные дети, это сразу слышно. Это сразу слышно, это сразу видно. Почему? Потому что они более открытые. Они очень искренние, они очень доверчивые. Это те дети, которые ни в чем не чувствуют подвоха. Мы всегда пытаемся, чтобы спектакль доступный для них был. Чтобы не просто вот такая, знаете, галочка, что мы вот отыграли и все. Они, конечно, мы не делаем таких встреч с ними. Хотелось бы. У цэнтры зараз займаюцца 24 хлопчыкі і дзяўчынкі, з іх 6 дашкольнага ўзросту. А на даму навучаюцца яшчэ 28 дзяцей, якія ўвогуле не могуць бываць на вуліцы. І стварэнне належных умоў для іх утрымання і выхавання клопат не толькі педагогаў і бацькоў.
В плане проектов мы бы хотели, конечно, больше внимания уделить сенсорной интеграции, а для этого нужна специально адаптивная среда для нашей категории детей, а это, естественно, какие-то материальные вложения. Подъемники, если бы у нас были, нам бы очень было приятно, для того, чтобы можно было поднять их на второй этаж. Помимо всего прочего, и в плане реабилитации всевозможные тренажеры. Галоўнае даць магчымасць адчуць такім дзецям, што яны не адзінокія, яны такія, як усе, і дапамагчы ў гэтым могуць неабыякавыя людзі. Інна Кірыенкова, Кірыл Кайзберг, навіны Віцебск. У Міжнародны дзень абароны дзяцей прадстаўнікі сілавых структур павіншавалі выхаванцаў Віцебскага спецыялізаванага дома дзіцяці. У гэтае свята асаблівая ўвага дзецям, якія растуць без бацькоўскай цеплыні і клопату. Таму супрацоўнікі дэпартамента аховы следчага камітэта і асабіста пракурор Віцебскай вобласці гэты дзень пачалі з прыемных абавязкаў. Шэфы прывезлі малым падарункі, паўдзельнічалі ў святочным канцэрце, разам з дзецьмі паглядзелі казку і ацанілі выступленні зусім юных артистов. Уже 10-й год, как сотрудники Первомайского отдела охраны шефствуют над Витебским домом ребенка, над его воспитанниками. Сотрудники сами проявляют инициативу по сбору материальной помощи для воспитанников дома ребенка. Внимание всегда очень важно, и праздник это всегда великолепно, внимание к детям. Хорошо, что есть такой замечательный праздник День защиты детей. И спонсоры наши все, и друзья наши все нам помогают для того, чтобы детям было весело, красиво, приятно, радостно. И они нашли самое главное – тепло маминых рук. Сёння ў Віцебскім спецыялізаваным доме дзіцяці выхоўваюцца каля сотні дзяцей ва ўзросце да 3 гадоў. Шэфскую дапамогу ў установе аказваюць розныя арганізацыі вобласці і проста неабыякавыя людзі. Прычым не толькі да міжнароднага дзіцячага свята, а і ў будні. Супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі вобласці да Міжнароднага дня абароны дзяцей яшчэ раз нагадалі вадзіцелям пра бяспеку. Прычым зрабілі гэта пры дапамозе юных інспектараў дарожнага руху і акцёраў тэатра «Калесо». На адной з цэнтральных вуліц Віцебска аўтааматарам уручылі лістоўкі і паветраныя шары зялёнага колеру, як сімвал бяспекі ўсіх удзельнікаў дарожнага руху. Акрамя таго, дзеці звярнуліся да вадзіцеляў з просьбай быць асабліва уважлівымі на дарогах падчас летних школьных каникулов. Уже в этом году на территории Витебской области пострадало 8 детей в 8 дорожно-транспортных происшествиях. Происшествия различные, как это перевозка детей, дети-пассажиры, так уже как не прискорбно, есть 2 ребенка, которые внезапно выбежали и пытались перебежать дорогу перед движущимся транспортом. Итог один. Дети пострадали, сейчас находятся в больнице. Прежде всего, я хотела бы сказать водителям, чтобы они пропускали детей, пропускали пешеходов, так как это важно. И большинство аварий случается из-за того, что водители проезжают на красный свет и не соблюдают правила дорожного движения за безопасное движение. Нагадаем, до 5 чэрвеня ўключна Дзяржаўтаінспекцыя праводзіць спецыяльнае прафілактычнае мерапрыемства «Увага, дзеці». У дні акцыі аўтамабілі ў светлы час сутак павінны рухацца з уключаным бліжнім святлом фар. Конкурс малюнкаў на асфальце, святочны канцэрт і работа групы кінолагаў так незвычайна адзначылі Дзень абароны дзяцей на Віцебскай мытні. Каля 40 дзяцей супрацоўнікаў мытні прыйшлі на работу да сваіх бацькоў. У хлопчыкаў і дзяўчынак была унікальная магчымасць прыняць удзел у пошуку кантрабанды разам з групай кінолагаў, пазнаёміцца з гісторыяй Віцебскай мытні і павіншаваць з прафесійным святам ветэранаў службы. Аднак больш за ўсё дзяцей уразіла работа службовых сабак. Менавіта іх і намалявала большасць удзельнікаў конкурсу «Мытня вачыма дзяцей». Журы з удзелам ветэранаў службы вызначыла лепшыя работы конкурсу, а пераможцы атрымалі прызы і граматы. Я рисую дом и рисую к нему стрелки. Что нельзя и что охраняет таможня. А что можно? Таможня приветствует товары и туристов, но нельзя перевозить оружие и наркотики. Я хочу это показать в своем рисунке и донести до людей, что делать-то можно. Мы хотели прежде всего, чтобы дети увидели, какая серьезная, ответственная и очень многогранная работа у их родителей. Мы хотели, чтобы дети эти в будущем тоже задумались и пришли служить своей родине к нам на таможню. А также хотели, чтобы они увидели, в каких современных, красивых сегодня условиях работает наш коллектив.
просторные кабинеты, красивые, оборудованные рабочие современные места. То есть все по слову техники. У конкурсе малюнкаў на асфальце мытня вачыма дзяцей знайшлі адлюстраванне самыя разнастайныя дзіцячыя ўяўленні аб прызначэнні мытнай службы. Хлопчыкі і дзяўчынкі прадэманстравалі добрыя веды работы сваіх бацькоў. Лялька вачыма гледачоў. Вынікі творчага конкурсу рыхтуюцца падвесці ў беларускім тэатры «Лялька». Не першы год тут збіраюць малюнкі юных гледачоў на тэатральную тэму і выбіраюць лепшыя. Сёлета конкурс абвясцілі ў 2 намінацыях «За кулісамі лялькі» і «Мой любімы спектакль». Свае работы даслалі каля сотні выхаванцаў мастацкіх школ, студый і гурткоў. Усе малюнкі на цэлы месяц размясцілі ў фае тэатра. І прыхільнікі лялькі маглі прагаласаваць за конкурсныя творы, якія ім найбольш спадабаліся. Конкурс «Лялька вачыма гледачоў» праводзіцца ў нас ужо далёка не першы раз. Але ўпершыню гэтая выстава ў нас размяшчаецца цэлы месяц на працягу ўсяго месяца траўня. І ўпершыню пераможцаў вызначае не прафесійнае журы, а вызначаюць самі нашы гледачы. На дадзены момант прагаласавала ўжо некалькі соцень гледачоў, і работа ў журы будзе не менш складаная. Падлічыць гэтыя галасы і вызначыць тых пераможцаў, якім дастануцца прызы. Прагаласаваць за лепшыя малюнкі можна было і ў адной з сацыяльных сетак. Падлік галасоў правядзе прафесійнае журы. Вынікі творчага конкурсу «Лялька вачыма гледачоў» агучаць 6 чэрвеня. Пераможцы атрымаюць каштоўныя падарункі. Новыя формы інфекцыйных захворванняў патрабуюць і новых падыходаў да іх лячэння. Вядучыя інфекцыяністы з усіх рэгіёнаў Беларусі і Славакіі абмеркавалі ў Віцебску сучасныя метады антыбактэрыяльнай тэрапіі. Яны звярнулі ўвагу на такую праблему, як супраціўленне бактэрый да антыбіётыкаў. Іх прымяненне для лячэння бактэрыяльных інфекцый аказваецца неэфектыўным. І як вынік у Заходняй Еўропе зафіксавана больш за 25 000 выпадкаў захворвання са смяротным заходом. Проблема очень актуальна, и мы намечаем пути, как сдерживать эту антибиотикорезистентность, которая на сегодняшний день приносит большие экономические затраты, поскольку приходится использовать все более и более дорогие антибактериальные препараты в лечении тяжелых больных. Это экономическая составляющая, но и большой социальный эффект, потому что если мы в Беларуси не сделаем решающих шагов, то мы можем тоже оказаться в той ситуации, как ряд стран, в которых уже сегодня есть бактерии, которые резистентны или не проявляют чувствительности к любому из антибактериальных препаратов. В 2015-2014 году были разработаны лекарственные препараты, позволяющие полностью победить гепатит С. 10 лет назад это невозможно было даже подумать. При гепатите С каждого человека, у которого активный гепатит, ждал цирроз и летальный исход. Сейчас у пациентов с циррозом, с вирусным циррозом С, есть прогноз положительный. И уже результаты, наши результаты и моих коллег показали, что терапия высокоэффективна. Гэта ўжо 4-я школа па інфекталогіі, якую сёлета арганізаваў Віцебскі медыцынскі універсітэт. Сваім вопытам у вырашэнні актуальных праблем, звязаных з лячэннем вірусных інфекцый і інфекцыйнай паталогіі, дзяліліся вучоныя і практыкуючыя ўрачы. Даступная праца і занятасць для людзей з інваліднасцю. У Віцебску ў рамках 5-го тыдня даступнасці прайшоў інтэграцыйны форум. Больш за 250 чалавек з Беларусі, Украіны, Малдовы, Расіі і Казахстана. Удзельнікі прадстаўнікі розных грамадскіх аб'яднанняў і дзяржаўных устаноў, дзейнасць якіх звязаная з працай з людзьмі з інваліднасцю. Прынялі ўдзел у форуме і зацікаўленыя гэтай тэмай бізнесмены, эксперты беларускіх і міжнародных арганізацый. Як у Віцебскай вобласці вырашаюцца пытанні занятасці людзей з асаблівасцямі, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Арганізацыя самазанятасці пры падтрымцы тэрытарыяльных цэнтраў. Людміла Сянкевіч, інвалід з дзяцінства, асоба творчая і вельмі працалюбівая. 4 гады таму асвоіла ткацкі станок. Зараз яе любімая справа ствараць прыгожыя пляцёныя паясы. Цяпер яна яшчэ і вучыць гэтай справе іншых. Творы прадаюць у сувенірнай краме пры Браслаўскім тэрытарыяльным цэнтры. Менавіта там Людміла Сянкевіч атрымала першае месца працы, адчула сябе патрэбнай і шчаслівай.
Когда открыли территориальный центр в 2009 году, я стала каждый день приезжать туда, каждый рабочий день. Хоть я живу 23 километра от территориального центра. И меня устроили на работу. Это было для меня счастье, что первый раз в жизни меня устроили на работу, как полноценного человека. На інтэграцыйным форуме «Доступная праца і занятасць для людзей з інваліднасцю» прысутнічалі амаль усе тэрытарыяльныя цэнтры Віцебскага рэгіёну. Яны прэзентавалі сваю дзейнасць, распавялі пра ўмовы вядзення рамесніцтва і самазанятасці. Прайшла і прэзентацыя магчымасцяў прафесійнага навучання людзей з інваліднасцю. Витебский регион – это вообще передовой регион в решении проблем трудоустройства. Их учреждения социального обслуживания ориентированы именно на трудоустройство, на профориентацию. Они создают новые рабочие места у себя, они ищут новые рабочие места для своих посещающих, для людей с инвалидностью. И можно сказать, что опыт Витебского региона должен распространяться на всю республику. На форуме працавалі 4 секцыі. Адна з асноўных – рэалізацыя права людзей з інваліднасцю на працу і яе нарматыўна-прававое рэгуляванне. Абмяркоўваліся і медыцынскія аспекты. Сваім досведам падзяліліся грамадскія арганізацыі. Удзельнікі форуму даведаліся, як дзяржава падтрымлівае прадпрыемствы, якія бяруць на працу людзей з асаблівасцямі. Предусмотрены компенсационные выплаты за адаптацию инвалида на рабочем месте. В течение года предприятию выплачивается заработная плата, минимальная заработная плата со всеми перечислениями из Фонда социальной защиты населения. Па выніках работы форуму распрацавана і зацверджана рэзалюцыя. Гэты дакумент паспрыяе інтэграцыі і ўключэнню людзей з інваліднасцю ў занятасць і працаўладкаванне. Настасья Броўка, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Сучасныя падыходы ў адукацыі, навуковае суправаджэнне і амаль векавыя традыцыі. Сёлета 2 кафедры Віцебскай акадэміі ветэрынарнай медыцыны, кафедра унутраных незаразных хвароб жывёл і клінічнай дыягностыкі адзначаюць 90 гадоў з дня заснавання. Як дапамагае амаль 100-гадовы вопыт рыхтаваць будучых спецыялістаў, ведае Інна Кірыенкава. У падрыхтоўцы ветэрынарных спецыялістаў тут актыўна выкарыстоўваюць амаль 100-гадовы вопыт. Навука заўсёды была неразрыўна з практыкай. Наогул, любыя лабараторна-практычныя заняткі – гэта свайго роду даследаванні, якія студэнты праводзяць разам са сваімі выкладчыкамі. Для начала общие измерения, то есть температура, пульс, дыхание и руминация. После общий осмотр животного, его конституция, внешний вид, как оно себя ведет, а после уже специальные исследования. Правесці медыцынскае абследаванне жывёл і ўстанавіць дыягназ – гэта далёка не ўсё. Важна яшчэ і прызначыць правільнае лячэнне. У этого животного ставят диагноз, разрабатывают лечение. Сами преподаватель за студента не пишет, не работает. Студент думает и делает сам. Штогод у клініцы ветакадэміі дыягностыку і лячэння праходзяць больш за 600 жывёл у год. Так студэнты замацоўваюць свае веды на практыцы, выконваюць навукова-даследчыя дыпломныя работы, прымаюць удзел у шматлікіх конкурсах прафесійнага майстэрства. Зноў-такі, разам з выкладчыкамі і вучонымі акадэміі будучыя ветурачы удзельнічаюць у навуковых распрацоўках. Адно з апошніх дасягненняў прыстасавання для вывучэння засваення рэчываў пры харчаванні жывёлы, якое прызначана для выкарыстання ў сельскагаспадарчай вытворчасці. Предложенное устройство – это одно из устройств, которое помогает понять, насколько вновь создаваемая кормовая добавка, ветеринарный препарат, либо просто питательное вещество может быть усвоено. Супрацоўнікі ветакадэміі заўсёды самі стваралі падручнікі і вучэбныя дапаможнікі. Гэтай даўняй традыцыі прытрымліваюцца і зараз. Последние 3 года мы совместно с коллегами из Российской Федерации, из Казахстана написали учебники, учебное пособие по внутренним болезням животных и по клинической диагностике. Значит, этими учебниками пользуются как раз студенты стран Евразес, то есть мы вернулись к тем коллективным учебникам, которые имеют достаточно высокую значимость, и получают высокую оценку. Багатыя традыцыі, памножаныя на амаль векавы вопыт, дапамагаюць рыхтаваць спецыялістаў высокага ўзроўню, запатрабаваных у навуцы і вытворчасці. Інна Кірыенкава, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск.
Міліцыянеры-кінологі падраздзяленняў аховы вобласці з пачатку года з прымяненнем службовых сабак раскрылі 26 злачынстваў. Сярод іх забойствы, крадзяжы, хуліганствы. Чатырохлапых праваахоўнікаў рыхтуюць у спецыяльных гадавальніках па асаблівых праграмах навучання. Вучаць шукаць і затрымліваць злачынцу. Міліцыянер-кінолог і службовы сабака заўсёды працуюць у пары. І наша здымачная група упэўнілася, гэта хутчэй сяброўства, чым работа. Інспектор-кінолог Андрей Дуброўскі і яго напарнік Джэры разам служаць не так даўно. Сабака толькі ўвайшоў у службовы ўзрост, таму на яго рахунку пакуль няма вялікай колькасці затрыманняў. Затое ёсць паміж напарнікамі поўнае ўзаемаразуменне. На кожную змену, дзённую або начную, яны выходзяць разам. Очень нравится с ними работать. И в городе работать нравится, и в задержании нравится работать. Во-первых, собаки такие животные, что все прекрасно знают, что они никогда не предадут себя. Поэтому я прикрываю собаку, собака прикрывает меня. Выхоўваць службовых сабак пачынаюць з самага ранняга ўзросту. Для пачатку вучаць базавым камандам, а з 7-месячнага ўзросту пачынаецца сур'ёзная дрэсіроўка. Каб прыступіць да службы, чатырохлапы праваахоўнік здае спецыяльны залік і сваю кваліфікацыю павінен пацвярджаць штомесяц. Все начинается с общего курса послушания, куда входит обычная признанная команда, это как стоять, сидеть, лежать, ко мне место рядом. Вот, после чего мы переходим на обучение специального курса дрессировки. Туда входит, это у нас основное, это работа служебной собаки по запаховому следу, работа служебной собаки по задержанию, выборка вещи, выборка человека и поиск стрельной гильзы. Вышуковыя, патрульныя і вартавыя. Спецыялізацыя ў службовых сабак бывае рознай. Тэрмін службы, як правіла, 8-10 гадоў. І многіх пенсіянераў кінолагі забіраюць дадому. За кожным інструктарам замацаваны толькі один сабака. Такая пара неразлучная. Сегодня серьезное отношение к подготовке кинологов. Обучаются в учебном центре департамента охраны. И стаж работы милиционера должен быть не менее 2 лет. Службовыя сабакі падрыхтаваныя для пошуку і затрымання правапарушальнікаў. Таму выкарыстоўваюць іх не толькі для аховы аб'ектаў, а і ў складзе следча-аператыўных груп пры работе на месцах здарэнняў. Наши милиционеры-кинологи с служебными собаками с начала года на данный день раскрыли 26 преступлений. Среди них имеется 1 убийство, грабежи. Основной процент это, конечно же, кражи. То есть мы оказываем существенную помощь районным РОВД, в раскрытии преступления. Для службы найбольш падыходзяць нямецкія і бельгійскія аўчаркі, а таксама ротвейлеры. У падраздзяленнях аховы вобласці ўсяго 128 чатырохлапых супрацоўнікаў. І іх прафесійныя навыкі тут цэняць асабліва. Ольга Шмаргун, Олег Чарняк, навіны Віцебск. У абласной спартакіядзе «Сельскія гульні 2017» прынялі ўдзел прадстаўнікі 19 раёнаў Віцебскай вобласці. Спаборніцтвы ладзіліся на працягу 3 дзён, і кожны з іх праходзіў у бескампраміснай спартыўнай і творчай барацьбе. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Паўтысячы спортсменаў-аматараў з 19 раёнаў Віцебскай вобласці з'ехаліся на спартакіяду «Сельскія гульні 2017» на возера Суя. Удзельнікамі спартыўнага свята сталі прадстаўнікі сельгасгаспадарчых працоўных калектываў Прадзівінскага краю. Праграма спаборніцтваў была насычанай і разнастайнай. Каманды высвятлялі мацнейшых не толькі ў футболе, валейболе, настольным тэнісе і ігравым спорце, але і ў творчых конкурсах і гульнях. Судзейская калегія ўлічвала найбольшую колькасць перамог, заваяваных на спартыўных і творчых пляцоўках. Участвуем во всех конкурсах, во всех мероприятиях, закрываем все виды спорта. У нас очень хорошая, сильная команда. В прошлом году мы заняли в общем зачете 2 место. Вот. В этом году планируем показать или улучшить. Занимаемся в спортивной школе Чашники, города Чашники, также спортивный комплекс «Энергетик», Лукомельский ГРЭС. Команда довольно приличная, сильная, поэтому выбрали, я думаю, что выбрали лучших, но попытаемся потягаться. Раней сельскія гульні на Віцебшчыне не праводзіліся на працягу 8 гадоў. Летась іх аднавілі, і зараз спартыўны форум абяцае стаць традыцыйным. Галоўнай мэтай спаборніцтваў з'яўляецца тое, каб жыхары раёнаў, аграгарадкоў і вёсак актыўна ўключаліся ў заняткі фізічнай культуры і станавіліся прыхільнікамі здаровага ладу жыцця. Спорт – это идеология нашего государства. И однозначно областной исполнительный комитет уделяет очень большое внимание данным соревнованиям.
Это сегодня происходит спартакиада сельских жителей. В следующие выходные будет спартакиада учреждений госорганов. Поэтому, скажем так, те люди, которые занимаются спортом, это будущее нашей страны. Нягледзячы на сур'ёзную конкурэнцыю і велізарныя амбіцыі ўсіх удзельнікаў, безумоўнага поспеху дабілася каманда Верхнеадзвінска. На другім месцы калектыў Віцебскага района. Тройку лідараў замкнула каманда з Глыбокага. Сергей Мисурагін, навіны, Полацкі район. А зараз ад спаборніцтваў вяскоўцаў звернемся да прафесійных стартаў. Мой калега Сергей Мисурагін гатовы падзяліцца апошняй інфармацыяй са спартыўных пляцовак, арэн і стадыёнаў. Прывітанне, Ольга. На наступным тыдні фанаты адпачнуць ад футбольных баталій. Згодна з календаром, каманды атрымаюць нейкі час на адпачынак. Затое балельшчыкі ўбачаць спаборніцтвы па барацьбе, тэнісе, велакросе і цяжкай атлетыцы. 7 і 8 чэрвеня ў стайках, што пад Мінскам будзе ладзіцца чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па вольнай барацьбе. Каманда Віцебскай вобласці на галоўным старце краіны будзе прадстаўлена спартсменамі з Віцебска і Оршы. Землякі будуць прэтэндаваць на медалі ў асобных вагавых катэгорыях. А зараз звернемся да велагоншчыку. З 7 па 9 чэрвеня ў абласным цэнтры пройдзе этап Кубка Беларусі і тур чэмпіянату краіны ў гонцы крытэрыум па веласіпедным спорце. Адначасова ў рамках гэтых спаборніцтваў арганізатары запланавалі разыграць адкрыты чэмпіянат і першынства Віцебскай вобласці. Адным словам, тут збяруцца мацнейшыя велагоншчыкі нашай краіны. Сярод іх не павінны згубіцца віцебляне, якія рэгулярна становяцца прызёрамі рэспубліканскіх велагонах. Яшчэ адной асаблівасцю гэтых стартаў стане тое, што гонкі пройдуць не толькі на аўтамагістралях, а і па вуліцах Віцебска. Цяпер перанесемся ў Новаполацк. Тут з 9 па 11 чэрвеня аматары жалезных гульняў вызначаць мацнейшых на адкрытых рэспубліканскіх спаборніцтвах па цяжкай атлетыцы памяці Сергея Лагуна. Плануецца, што спаборніцтвы збяруць прадстаўнічы состав цяжкаатлетаў. І завяршу анонс стартам, які на працягу тыдня будзе ладзіцца ў Віцебску. Тут 5-10 ліпеня на кортах з Дзюшар нумар 8 пройдзе адкрыты абласны турнір па тэнісе памяці піянера-героя Марата Казея. У спаборніцтвах выступіць як ужо сталыя спартсмены, так і маладое пакаленне зорак вялікага тэніса. На гэтым са спартыўнай тэмай не развітваемся. І зараз давайце даведаемся, наколькі сур'ёзна адносіцца да заняткаў спортам у адной з арганізацый нашага горада. Віцебскае абласнае аб'яднанне прафсаюзаў узнагародзіла працоўныя калектывы, якія летась дасягнулі значных поспехаў у спартыўна-масавай рабоце і прапагандзе здаровага ладу жыцця. У 2016-м асабняком у гэтым спісе стаяць дасягненні аўтобуснага парка. Сёння тут актыўна займаюцца умацаваннем здароўя работнікаў, прыцягваюць іх да розных відаў спорту. Сур'ёзная ўвага надаецца разнастайным спаборніцтвам. На прадпрыемстве аформленыя стэнды спартыўных дасягненняў, ёсць трэнажорныя залы. Кіраўніцтва аўтобуснага парка ўпэўнена, заняткі фізкультурай і спортам дазваляюць рабочым захоўваць добрую фізічную форму і ўмацоўваюць карпаратыўны дух. А гэта станоўча адбіваецца на вытворчых паказчыках. Проводим различные соревнования внутри парка, проводим первенство по футболу среди подразделений на 4 команды. Проводим соревнования по дартсу, по легкой атлетике, зимой лыжи проводим соревнования. И на базе этих соревнований мы выставляем эти команды в сборную автобусного парка, которые участвуют во всех соревнованиях города, Октябрьского района. Особенно мини-футбол вышел на высокий профессиональный уровень. Наша команда последние годы стала занимать призовые места во всех многих мероприятиях, которые проводились как в городе Витебске, так и среди предприятий ОАО «Витебского транса». Также было построено и оборудовано тренажерные залы как на самом предприятии здесь, как вы видите, и такой же комната была оборудована и для жильцов нашего общежития. Штогод на арганізацыю спартыўна-масавай работы Віцебскі аўтобусны парк вылучае сур'ёзныя сродкі. Увага з боку кіраўніцтва прадпрыемства і прафсаюзнай арганізацыі дае вынік. Мясцовыя каманды спартсменаў прымаюць актыўны ўдзел у спаборніцтвах рознага ўзроўня і займаюць прызавыя месцы. Дружныя, актыўныя і крэатыўныя. У Віцебскай абласной філармоніі выбралі лепшую шматдзетную сям'ю рэгіёну. У конкурсе ўдзельнічалі 6 сем'яў з 4 раёнаў і таксама прадстаўнікі Новаполацка і Віцебска. Гэта сем'і, што выйшлі ў абласны фінал, пераможца якога будзе прадстаўляць вобласць на рэспубліканскім этапе конкурсу. Як дзеткі і іх бацькі рыхтаваліся да конкурсу, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка.
6 инициативных, спортивных и таленавітых сем'яў. За кулісамі хваляванне і эмоцыі. Перажываюць і бацькі, і дзеці. Сям'я Кахановічаў прыехала з Браслава. Наталья і Юрый працуюць на пошце. У іх 3 дзяцей. Да конкурсу рыхтаваліся адказна і творча. Навучыліся спяваць і танцаваць. Старэйшая дачка Лиза з захапленнем успамінае рэпетыцыі і дзеліцца эмоцыямі. Сначала немножко я не хотела, а потом как-то, когда пришли на первую репетицию, когда сценарий начали составлять, уже захотелось дальше. Первый номер очень такой позитивный, что не хотелось останавливаться и дальше играть. Мы представляем свой родовод, то есть наших бабушек, прабабушек. Вот у нас еще и прабабушки живы. Я считаю, что наше семейное счастье на доверии, на любви, на взаимопонимании. Это моя семья, это моя радость, мое вдохновение, смысл моей жизни. Удзельнікі конкурсу з Міёрскага района у арыгінальнай форме прэзентавалі сваю актыўную жыццёвую пазіцыю, захапленне і поспехі. Наталья і Александр Дзям'янавы разам ужо 9 гадоў. Выхоўваюць 3 дзяцей, 2 сыноў і 3гадовую дачушку. Любімае хобі Натальі – дызайн адзення. Для выступу сям'я апранулася ў адным стылі і абрала агульны колер для касцюмаў. Генератором всяческих идей, таких сумасбродных, являюсь, конечно, я. Спасибо папе за то, что он поддерживает меня во всех начинаниях. Спасибо деткам, что они вот такие вот у нас, с ними можно договориться. Ну, вообще, в целом, да, и Поле спасибо, конечно. Вот. Ну, конечно, все в основном приходит вместе, сообща. Кожная сям'я на конкурсе была прыкметнай. 6 шматдзетных сямей з Браслава, Міёраў, Верхнядвінска, Віцебска, Віцебскага района і Новополоцка здзіўлялі журы творчым падыходам і крэатыўнымі ідэямі. Оценивается полностью все. Оценивается и их массовость, и участие, их креативность, их участие в общественной жизни, их участие в жизни тех учреждений, где учатся и занимаются их дети, активная позиция семьи. Пераможцам конкурсу стала шматдзетная сям'я Краўчукоў з Віцебска. Яна і будзе прадстаўляць Віцебшчыну на рэспубліканскім этапе конкурсу. Настасья Броўка, Александр Прыстаўка. Навіны, Віцебск. Ганаровы тытул і карону каралевы вясны заваявала студэнтка Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта Сняжана Міхейцава. У Мінску ў фінале міжвузаўскага конкурсу грацыі і артыстычнага майстэрства змагаліся 15 канкурсантак. Шмат розных конкурсных заданняў, аднак пры гэтым трэба было прадэманстраваць не толькі сцэнічную культуру, камунікабельнасць і веданне этыкету, а яшчэ бліснуць ведамі ў інтэлектуальным конкурсе. Лепшай з лепшых стала віцебская студэнтка. Ветразем лёгкай прамысловасці называюць Віцебскі тэхналагічны універсітэт. Але ёсць у гэтай альма-матэр яшчэ адна адметная рыса. Тут вучацца сапраўдныя каралевы прыгажосці. І гэта не суб'ектыўнае меркаванне, а факт. Беларусі ў спаборніцтве самых творчых і прыгожых студэнтак СНД прадставіць Сняжана Міхейцава. Дарэчы, яшчэ адна студэнтка Віцебскага тэхналагічнага універсітэта Дзеляра Сатарова на рэспубліканскім этапе каралевы вясны стала міс натхнення. У нас действительно есть возможности реализовать себя не только в учебе, но и в своей творческой какой-то деятельности. И это, безусловно, чувство гордости за наш университет, за наши возможности. Для справядлівасці трэба сказаць, што творчае жыццё ВНУ не дужа займала студэнтку. На першых курсах будучы таваразнавец-эксперт поўнасцю прысвяціла сабе вучобе. Учиться легко, потому что мне нравится эта профессия. Здесь очень интересные предметы, такие жизненные, как, например, товароведение продовольственных товаров. И ты уже, когда идешь в магазин за продуктами, ты уже совсем по-другому смотришь на выбор товаров. У вольны час заняткі спортам, за плячыма 10 гадоў прафесійнага тэніса. Калі па прапанове сяброў упершыню выйшла на сцэну ва універсітэцкім конкурсе, адкрыла ў сабе новыя творчыя здольнасці. Нават пачала спяваць. Песню «Мама Беларусь» выконвала ўся зала. Сама подготовка, конечно, помните, целую неделю, но сам конкурс, он пролетел, хоть он длился почти 4 часа, но это было минута и все. И ты уже стоишь, и тебя объявляют, это... Я до сих пор не могу поверить в это. Приехали с плакатами, в майках, с флагами, и каждый выход именно наших девочек нашего университета встречался бурными овациями, аплодисментами, криками, ну вот просто до потери голоса. Наперадзе міжнародны фінал. Разам з каралевай вясны Сняжанай Міхейцавай паедзе першая віцэ-каралева конкурсу, студэнтка Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы Алёна Енка. Песня «Мама Беларусь» зноў прагучыць 26 чэрвеня ужо ў Стаўраполі. Настасья Броўка, Александр Петровецкі. Навіны, Віцебск.
Рыцарскі турнір, адкрыццё паруснай школы і гарачыя танцы. У Браславе ладзіўся міжнародны фестываль «Браслаўскія зарніцы». Сёлета форуму споўнілася 50 гадоў. Пазнаёміць беларусаў са сваёй культурай прыехалі госці з 7 краін свету. З каларытнымі падворкамі курортнага раёна Віцебскай вобласці пазнаёміўся і наш карэспандэнт Артур Смалякоў. У фестывальным тэмпе з самай раніцы вакол удзельнікаў браслаўскіх зарніц жывы калідор, палітра нацыянальнасцяў яркая, побач з латышамі і армянамі украінская і эстонская дэлегацыі. Адна з самых важных падзей форуму – адкрыццё дзіцячай паруснай школы. Набыць 15 яхт і пабудаваць ангар на беразе возера Дрывяты дапамагло польскае пасольства. Навучаць дзяцей паруснаму спорту тут будуць бясплатна. Мы хотели именно создать парусную школу для молодых людей. И, кроме того, дает в какой-то степени экономический толчок, потому что это приток туристов. Это, конечно, дополнительные доходы, возможность развития города и туристической инфраструктуры. Парусная школа ў Браславе – прыклад паспяховага міжнароднага супрацоўніцтва. За апошнія 10 гадоў у нашай краіне рэалізавана каля 100 польска-беларускіх праектаў на сумы ад 50 до 70 тысяч еўра кожны. Большасць з іх грамадска-сацыяльныя. У перспектыве стварэння новых сумесных прадпрыемстваў і будаўніцтва аб'ектаў, у тым ліку на Браслаўшчыне. С польским посольством прорабатываем покупку части яхт туристических, чтобы сдавать их в аренду и зарабатывать на этом. Следующий наш протокол о намерениях и будущий проект – это ремонт общежития. То есть общежитие либо такого центра, где можно будет сегодня и учебный класс разместить, и разместить детей, и разместить педагогов, тренажерный зал. Поэтому есть договоренность и с послом Польши Конрадом Павликом, поэтому я думаю, все у нас получится. Фестываль «Браслаўскія зарніцы» – бренд райцэнтра. Пасля ўрачыстага адкрыцця памятнага знака ў гонар 50-годдзя форуму масавае шэсце да галоўнай сцэны пад гукі аркестра. Тут гасцей ужо чакаюць стылізаваныя падворкі і замежныя дэлегацыі. Адразу па прыбыцці інтэрнацыянальны гала-канцэрт. У нас такая фольклорная женская группа, и мы уже с 1988 года. Мы хотим показать такой темперамент эстонцев. Может быть, это образ от эстонцев другой, но мы будем показать, что у нас много энергии в наших танцах. Пакуль шматлікія турысты вывучалі фестывальныя падворкі, на замкавай гары разгарнуўся сярэднявечны лагер. Эпоха вікінгаў ва ўсёй красе. У праграме захоп і абарона старажытнага Браслава, майстар-класы па стральбе з лука і старадаўнія танцы пад аўтэнтычную музыку. Фестываль «Меч Братчыслава» сабраў клубы гістарычнай рэканструкцыі з Беларусі, Літвы і Польшчы. Пакуль дамы сэрца займаюцца хатняй гаспадаркай, старажытныя волаты паліруюць даспехі і выяўляюць самага моцнага. І сёння клуб наш, ён займае добрую старану, ён павінен перамагчы і паказаць гераізм браслаўскай зямлі і тыя падзеі, якія адбываліся тут 1000 гадоў таму. Незабыўныя эмоцыі, глыбокі экскурс у нацыянальны каларыт. Менавіта такімі гасцям форуму запомняцца браслаўскія зарніцы. Гэты фэст ужо даўно стаў візітнай карткай раёна і паспеў перарасці са сціплай з'явы мясцовага маштабу у буйное міжнароднае свята. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка. Навіны Браслаў. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага!